Светаўспрыманне Олега Прусава адбілася адразу ў некалькіх відах мастацтва – жывапісу, графіцы, паэзіі і прозе. Менавіта на выставе прадстаўлена каля сотні разнастайных яго работ, але гэта далёка не ўсе, якія ён пакінуў нам. Дарэчы, і назва гэтай выставы зусім не выпадковая. Месяц Ай. Это проект несостоявшейся выставки, то есть он был запланирован на 1996 год, но не состоялся в связи с смертью художника. Поэтому, отдавая дань уважения, мы этот проект решили возобновить именно под этим названием. Собирали картины из частных коллекций, много из них в Голландии, в музее Шагала, в Москве, в Минске. Олег Прусаў зышоў з жыцця вельмі маладым, у 26 гадоў, большую частку з якіх прысвяціў мастацтву. Навучаўся ў мастацкай школе, потым в училішчы, нават поступіў у мастацкую академию, але не скончил за хворобы. Понимая, что у него времени остается очень мало, после 3-го курса он уходит. Вернулся назад в Витебск и стал работать в рамках проекта «Убикус». Гэтыя гады ў яго творчасці былі вельмі актыўнымі, нягледзячы на прагрэсіўнае зніжэнне зроку. Сваю апошнюю карціну «Кат і ахвяра» Олег Прусаў напісаў амаль што зусім сляпым. У сваіх працах мастак адлюстроўваў свет, у якім ён спрабаваў выжыць, захоўваючы ў душы гэту унікальную здольнасць верыць у вялікую сілу чалавечых пачуццяў і думак. Яго творы і на палотнах, і на паперы пранізаны паэтычнымі метафорамі, напоўнены глыбокім сэнсам і эмацыйна вельмі выразныя. Захаваліся нават і аўдыёзапісы яго вершаў, якія ён пісаў и до своих картин. Прошу вас, говорите шорохом падающих листьев, шелестом волн, уж не верите, положите на крышу. Удивительная выставка, правда, с печалью, с грустью, глубокая выставка. Мне очень понравились его натюрморты. Вообще натюрморт со своей особенной жизнью, со своим особенным устройством. Мы как-то так привыкли к ним несколько другим. А здесь новый, формальный, удивительный натюрморт. Я бы сказал, что вся выставка работает как инсталляция, то есть как пространство, в которое ты зашел и изменился. Человек передал то, что он хотел передать, свою мысль, свое видение неординарное, причем видение мира. И то, что он хотел сказать, в 26 лет он успел это сказать. Главное вникнуть, посмотреть внимательно, и будет понятно, чем жил человек, о чем думал и о чем мечтал. Пазнаёміцца з творчасцю Олега Прусава можна будзе на працягу лістапада ў выставачнай зале Брэсцкага абласнога грамадска-культурнага цэнтра. Дарэчы, Брэст не апошняя кропка, дзе спыніцца гэтая выстава.